Цешын – адзін з самых адметных гарадоў Польшчы. Ён размешчаны на поўдні краіны у гістарычным рэгіёне Цешынскай Сілезіі на беразе ракі Ольза, якая не проста ўпрыгожвае ландшафт, але і выконвае ролю мяжы. На другім беразе пачынаецца чэшскі горад чэшскі Тэсін. Так Цешын становіцца натуральным мастом паміж культурамі, мовамі і традыцыямі. Геаграфічна горад ляжыць на пагорках карпацкага перадгор'я, і менавіта рэльеф вызначыў яго аблічча: узкія вулачкі, тэрасы, панарама на даліну ракі. А над горадам узвышаецца замкавая гара з адным з найстарэйшых сакральных помнікаў Польшчы – ратундай святога Мікалая. Яе раманскі сілуэт стаў сімвалам горада і нават трапіў на польскую банкноту. Ведаеце, якую? Ну а побач знаходзяцца рэшткі замка і аглядныя пляцоўкі, адкуль відаць абодвы берага ракі. Гісторыя Цешына налічвае больш за 1000 гадоў. Першыя згадкі адносяцца да ранняга сярэднявечча, калі горад быў важным гандлёвым шляхам паміж Балтыкай і Андрыатыкай. А на працягу стагоддзяў ён знаходзіўся пад уладай польскіх князёў, чэшскіх каралёў, Габсбургаў, а пасля Першай сусветнай вайны быў падзелены паміж Польшчай і Чэхаславакіяй. І гэты падзел і сёння адчуваецца ў мове, кухні і культурных звычаях. У старым горадзе захаваліся камяніцы барока, класіцызму, утульная рынкавая плошча, вузкія вулачкі з кавярнямі і галерэямі. Тут мінулае не замерла, яно дыхае разам з сучасным жыццём. Цешын – гэта горад, які вучыць слухаць гісторыю, бачыць межы без бар'ераў і адчуваць Еўропу ў мініяцюры. І менавіта за гэта так лёгка